Каб любому ўладальніку бізнеса паспяхова прасоўваць свой брэнд, яму проста неабходна актыўна заяўляць пра сябе ў інтэрнэце. Такое запатрабаванне часу. Уласны сайт і як мінімум сацыяльныя сеткі, бо менавіта яны сёння адна з самых эфектыўных пляцовак продажаў. Посудите сами, вся наша жизнь проходит в интернете. Мы заказываем там еду, вещи, книги, все, что нужно там для детей или для подарки для родителей. Нам проще заказать онлайн, чем поехать по магазинам, особенно вот сейчас, в период, когда особо не хочется никуда выезжать. И для того, чтобы вести этот бизнес онлайн, для того, чтобы мы имели возможность этим всем пользоваться, всеми этими благами, этот бизнес онлайн должен кто-то вести. Маркетолагі, дызайнеры, таргетолагі, капірайтары – гэта толькі частка запатрабаваных інтэрнэт-прафесій, без якіх сёння практычна немагчыма весці бізнес онлайн. Ірына Чыжак – капірайтар. У яе кампетэнцыі распрацоўка камерцыйных тэкстаў. Тут мала умець стварыць прывабны тэкст і расказаць пра падзею. Важна прадумаць маркетынгавую стратэгію, дзе тэкст яе частка, якая пераконвае чалавека ў канкурэнтных перавагах канкрэтнага прадукта. Очень важен системный подход, потому что без, повторюсь, грамотной упаковки, без анализа, без маркетинговых каких-то стратегий копирайтинг и дизайн, он не сработает. То есть копирайтинг – это часть большой машины, которая продвигает ваш продукт. Ірына Чыжык працуе на удалёнцы. Яна афіцыйна лічыцца ў штаце кампаніі, але работу выконвае дома. Такі від арганізацыі працы прымяняецца ў Беларусі. Працадаўца афармляе працоўны дагавор звычайным чынам. Ніякіх асаблівасцяў для падаткаабкладання ў такіх выпадках няма. А вось тыя, хто хоча займацца так званым фрылансам, браць асабістыя заказы на выкананне пэўных праектаў, павінны паклапаціцца аб падаткаабкладанні сваёй дзейнасці. Такие у нас доходы будут именно подлежать налогообложению, и здесь физическое лицо должно у нас зарегистрироваться как индивидуальный предприниматель. Тут для нас важно не как бы само название фрилансинг, здесь нам важно именно составляющая, то есть сам договор, который будет заключен, с кем он будет заключен, сколько будет этих договоров заключено, вот именно сама договорная основа. И уже исходя из этого мы будем выстраивать непосредственно саму систему налогообложения. То есть в одних случаях, я уже сказал, это будет необходимость непосредственно регистрации в качестве индивидуального предпринимателя. В отдельных случаях это просто будут доходы, полученные физическим лицом, и они просто будут облагаться подоходным налогом. Атрымаць навыкі інтэрнэт-прафесіі можна таксама анлайн. Сёння на прасторы інтэрнэта шмат інфапрадуктаў амаль па любой нішы. Таму пры жаданні кожны чалавек можа сам уплываць на свой прыбытак, абіраць цікавыя праекты, якія будуць прыносіць як маральнае, так і матэрыяльнае задавальненне. Бо сёння абставіны складваюцца так, што віртуальнае жыццё ўжо не дадатак рэальнага, а яго частка. Анастасія Цыкун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».